Книга Выходу, раздел 11. «І сказаў Господ Маісею: яшчэ адной плягай я дакрануся да фараона і да Егіпта, і пасля гэтага адпусціць ён вас абавязкова, і нават прымусіць вас выйсці. Такім чынам паведамі ўсяму народу, каб пазычыў мужчына у сябра свайго, а жанчына у суседкі сваёй залаты і срэбраны посуд. Бо Господ дасць народу ласку ў вачах егіпцян. А Маісей быў чалавекам вельмі паважаным у зямлі егіпецкай, з боку паслухачоў фараона і ўсяго народа. І сказаў Маісей: гэта кажа Господ, а поўначы я увайду ў Егіпет, і памрэ ўсё першароднае ў зямлі егіпецкай, ад першароднага сына фараона, які сядзіць на сваім пасадзе, і да першароднага нявольніцы, якая працуе пры жорнах, і ўсё першароднае жывёлы. І ва ўсёй зямлі егіпецкай будзе вялікі лямант, якога не было раней і не будзе пазней. А ва ўсіх сыноў Ізраіля не забрэша сабака ані на чалавека, ані на жывёлаў, каб вы ведалі, якім цудам аддзяляе Господ егіпцян ад Ізраіля. І прыйдуць усе гэтыя паслухачы твае да мяне, і ён паклоніцца мне, кажучы: выйдзі ты і ўвесь народ, які ідзе за табою. Пасля гэтага я выйду. І выйшаў Маісей ад фараона вельмі ўгневаны, і сказаў Господ Маісею: не паслухаў фараон вас, каб многія знакі сталіся ў зямлі Егіпта. Маісей і Аарон учынілі ўсе гэтыя знакі перад фараонам, але Господ зрабіў цвёрдым сэрца фараона, і ён не адпусціў сыноў Ізраіля з зямлі сваёй.